Пасля працы на пасадзе старшыні сельсавета ў 1925 годзе лёс закінуў Петруся Броўку ў самы старажытны горад нашай Беларусі, горад Полацк, куды будучага паэта запрасілі на працу загадчыка Полацкага акруговага камітэта камсамола. Неаднойчы меру Петрусь шлях ад кружкома камсамола да рэдакцыі газеты «Чырвоная Полачына», якая знаходзілася за 2 кварталы. Броўкі не хапала духу паказаць свае вершы, але аднойчы ён залепіў іх у канверт і даслаў па пошце. Калі б можна было перадаць словамі, з якой несцярплівасцю я разгортваў кожны новы нумар газеты. І нарэшце, о дзіва, на 3-й старонцы упершыню друкаванымі літарамі Петрусь Броўка. Ой, несучымая вяростка. Так праз гады згадваў паэт свой паэтычны дэбют. Было гэта 18 жніўня 1926 года. Верш прысвечаны маладой асобе, якую пакахаў паэт. За гэтага часу ён шмат піша і выступае са сваім вершамі ў працоўных калектывах. Таленавітага юнака запрашаюць на працу ў газеце «Чырвоная Полачына». Броўка працуе спачатку медработнікам, а потым адказам сакратаром. «Чырвоная Полачына» выходзіла 4 разы на тыдзень, але вялікім памерам, таму трэба было збіраць шмат матэрыялаў, каб запоўніць 4 паласы. А штат быў вельмі невялікі. Усяго 4 чалавекі разам з рэдактарам газеты. Праца была размеркавана такім чынам. Рэдактар газеты Сцяпан Сямашка, апрача агульнага кіраўніцтва, пісаў перадавыя, падбіраў і прасоўваў матэрыялы ў партыйны аддзел газеты. Сакратар Петрусь Броўка падбіраў і прасоўваў матэрыялы рабочай сялянскай моладзі, а таксама вёў перапіску з рабселькорамі. А яшчэ астатнія 2 супрацоўнікі выконвалі даручэнні сакратара і рэдактара і былі літработнікамі. «Чырвоная Полачына» працавала да 1936 года, калі яе змяніла на пасту газета «Бальшавік Полачыны». Працуючы ў рэдакцыі газеты, Петрусь Броўка заўсёды быў у курсе літаратурнага жыцця акругі. Вакол газеты групаваліся маладыя паэты і празаікі. Была створана полацкая філія першай літаратурнай арганізацыі ў Беларусі «Маладняк», якая аднала маладых паэтаў, якія імкнуліся адлюстраваць у сваіх творах новую рэчаіснасць. Маладыя літаратары Полачыны выдавалі літаратурна-мастацкія альманахі «Надзвінне», «Росквіт» і «Зарніцы». Творы Петруся Броўкі былі надрукаваныя як у газеце «Чырвоная Полачына», так і ў альманаху «Надзвінне». Некаторыя творы паэт падпісаў пад псеўданімам Юрка Баравы. Гэтыя вершы сведчылі аб тым, што ў літаратуру прыйшоў паэт, які захапляецца ўсім новым. З гэтага часу пачынаецца творчая сцежка Петруся Броўкі ў вялікую літаратуру.